Дзень добры, панове. Вёска Закозель. А знаходзіцца гэтая вёска Закозель у Драгічынскім раёне Брэсцкай вобласці, Рэспубліка Беларусь. Ну, а чаму так вёсачка гэтая завецца? Ну, кажуць, што калісьці тут была палянка, і там паслася вельмі шмат коз. А за палянкай было паселішча. Ну, і калі пыталіся, дзе вы жывеце, они кажуць, ну, вось будете ісці, там будзе шмат коз, а за козамі жывем мы у Закозелі. Ну, вось такая гісторыя. Ну, не ведаеце шмат тут сёння коз, но, кажу, тут вельмі шмат ёсць чаго цікавага. Пайшлі глядзець. Упершыню, паважаны панство, Закозель узгадваецца недзе напрыканцы 13 стагоддзя у песцовай кнізе Пінскага княства. Але што тады адбывалася вось тут, у гэтым Закозелі, ніхто нічога не ведае. Вядома вось толькі тое, што, значыцца, гэты Закозель, ён здаўна быў адной з галоўных рэзідэнцый нашага слаўнага беларускага шляхецкага роду Ажэшкаў. Вось заснавальнікам гэтага роду Ажэшкаў быў такі Антоній Ажэшка. Дык вось менавіта гэтаму Антонію Ажэшку наш кароль і вялікі князьства Літоўска Жыгімон II Аўгуст і падараваў вось гэтыя палескія землі. Так вось тут і з'явіліся на Палессі шляхцічы Ажэшкі. Род Ажэшкаў, паважаныя, гэта быў такі вельмі слаўны, заможны род. Сярод гэтага роду былі хлопцы волаты, такія, як вось гэтыя дубы палескія. І вось у розныя часы у Рэчы Паспалітай, Вялікім княстве Літоўскім Ажэшкі займалі вельмі важныя пасады. Сярод гэтага роду Ажэшкаў былі і стольнікі, і суддзі, і маршалкі. Дык вось у 18 стагоддзі, паважаныя, вось Закозель належаў такому Юзефу Ажэшку. Ну і вось сын Юзефа Ажэшка, якога звалі Нікадзім, дык ён вось тут у Закозелі распачаў будаваць сабе сядзібу. Нікадзім Ажэшка, панове, ён не стаў запрашаць сюды ў Закозель такіх нейкіх там знакамітых дойлідаў. Ён узяў і запрасіў для будаўніцтва сабе хаты мясцовых хлопцаў-палешукоў, таму што Нікадзім Ажэшка знаў, што так ужо як папудуюць хлопцы-палешукі на совесть, так не зробіць ніхто. І хату палешукі яму мясцовыя пабудавалі цудоўнейшую. Хата тут была аднапавярховая. Пасярод, значыцца, хаты была такая вялізная круглая зала-ратонда. Падлогі ва ўсіх пакоях былі паркетныя, дзверы стаялі дубовыя, значыцца, аббітыя бронзаю. Ну і вось на малюнку Напалеона Орды вось эта хата Ажэшка ў Закозелі выглядае вось так. Але вось за савецкім часам, паважаны, вось гэты дом Ажэшка быў разбураны, і ад яго засталося толькі вось гэтая невялічкая частачка. І тут у ёй і па сёння жывуць людзі. Вось якая тут добрая, хорошая энергетыка. Ну і жывуць тут людзі, відаць, такія шляхетныя палешукі. Яны соджаць і за самім вось гэтым домам, за гэтымі калонамі, і за ўсім, што знаходзіцца вакол гэтага старога колішняга дома.
кветкі, панове, тут раслі заўсёды. Эту завядзёнку тут яшчэ завялі ажэшкі шляхцічы. І вось тут якраз перад самым палацам і была вялізная клумба з кветкамі. А значыцца, а тут вакол вось захаваўся яшчэ гэты вадаём, сажалка. І вось трэба заўважыць, паважаны, што мясцовыя ўлады вось робяць усё для таго, каб аднавіць вось гэтае месца. І таксама тут каля вось гэтай сажалкі яны садзяць дрэвы і будуюць альтаначкі, каб кожны, хто сюды прыедзе, змог пасядзець бы ў гэтай альтанцы, ну і сустрэцца з мінулым. Вось сюды, у Закозель, любіла калісьці прыязджаць знакамітая пісьменніца Элаіза Ажэшка. Ну, праўда, яна тады была яшчэ не знакамітая пісьменніца. Яна была тады яшчэ такі маладая дзяўчына, якая выйшла замуж за Петра Ажэшку. Вы ж ведаеце, што дзявочае прозвішча Элаізы Паўлоўская. Ну і вось, значыцца, жылі Пятро з Ажэшкай тут недалёка, у Людвінове, а сюды, вось у Закозель, яны ездзілі вось да сваёй радні у госці. Дарэчы, паважаны, вось гэтая вуліца носіць імя Элаізы Ажэшкі. Мусіць, менавіта па ёй Элаіза разам з Пятром прыязджала вось сюды у Закозель. Ну, шмат сюды людзей вельмі прыязджала да Ажэшкаў у госці. І доўга яны засіджваліся вось у хаце Ажэшкаў, абмяркоўваючы розныя пытанні. Ды час тады, паважаны, быў вельмі неспакойны. А справа ў тым, што якраз пачыналася паўстанне 1863 году. Ну і калі вось пачалося паўстанне 1863 года, то тут вось сабралася ўся мясцовая палеская шляхта на сход і пачалі вырашаць, падтрымліваць паўстанне ці не падтрымліваць паўстанне. Ну і, кажуць, доўга не сядзелі тут і спрачаліся на гэтым сходзе, а пасля вырашылі зрабіць так, правесці галасаванне. І вось большасць палешукоў было за паўстанне, вось не былі б то яны палешукамі. Шляхцічы Ажэшка, яны ўсе як адзін падтрымалі паўстанне і пайшлі ў лес у паўстанскі атрад. Падтрымала паўстанне і Элаіза Ажэшка. І яна разам з іншымі тут шляхцянкамі ў гэты паўстанскі атрад насіла адзенне, лекі, ежу, а яшчэ яна тут здабывала розную патрэбную інфармацыю аб дыслакацыі тут царскіх войск і гэту інфармацыю перадавала ў паўстанскі атрад. А каманду вось гэтым мясцовым паўстанскім атрадам Рамуальд Траўгут. І вось Рамуальд Траўгут са сваім атрадам рабіў вельмі такія паспяховыя вылазкі на карнікаў і знішчаў іх. Але ў 1863 годзе Рамуальд Траўгут патрапіў у засаду і быў паранены. І вось яго тут пачалі рыскаць, шукаць вось і расказваюць, што Элаіза Ажэшка хавала Рамуальда Траўгута вось тут, у гэтай радавой капліцы Ажэшкаў, у адной з вежаў, а пасля адсюль яго вывезла ў Варшаву. Надо мной у синем небе найчарнейшы зругану не ляці бліжэй не трэба, час яшчэ не надышоў. Што ты, кіпці, распускаешь надо маёй, брат, головой? Ты спажыву адчуваеш, я ж пакуль яшчэ не то. Я яшчэ
бінтую рану ля смяротнае мяжы, але ж долю не падманеш мне да ночы не дажыць. Паляці груган высока, завітай у родны край, што загіну за радзіму ты, матулі. Вось гэтая капліца, паважана якой хаваўся паўстанец Траўгут, была пабудаваная тут у сярэдзіне 19 стагоддзя тагачасным уладаром вось Закозеля Калікстам Ажэшкам, і будаваў яны як радавую пахавальню роду Ажэшкаў. Ну, пазней тут ужо быў касцёл. І вось пасля паўстання Кастуся Каліноўска касцёл быў перададзены праваслаўным, і яны захацелі вось знішчыць усю каталіцкую атрыбутыку і ператварыць капліцу пад царкву, але гэта было вельмі складана, і яны пакінулі яе ў спакоі. Тут стаялі вось скульптуры евангелістаў, было вельмі шмат абразоў на сценах, былі цудоўныя вітражы, але вось калі сюды прыйшла савецкая ўлада, то тут усё пачалі гэта знішчаць. І сёння капліца стаіць у такім вось занядбаным стане. І сёння мясцовыя жыхары шукаюць вось хаця б якія-небудзь грошы, каб адрэстаўраваць гэтую капліцу. Было задушана, вось, а кіраўнікі паўстання былі схоплены, пакараны смерцю, то вось пачалі арыштоўваць і удзельнікаў гэтага паўстання. І вось карнікі прыйшлі і сюды. І тут быў арыштаваны муж Элаізы Ажэшка, Пятро Ажэшка і ягоныя браты. І гэтых хлапцоў саслалі ў Сібір. А Элаіза пакінула гэтыя мясціны. А пазней вось тут, у гэтым парку, недалёка ад капліцы, была пастаўлена калона у памяць аб загінуўшых паўстанцах 1863 года. Мае думкі зрабілі цябе неземным человеком, и имя твое кожный день было хлебом и молитвой, и летний колер твоих очей, летний колер твоих зеленых очей, як немагчымае шчасце. Пасля паўстання Кастуся Каліноўскага Закозель у Ажэшкаў адабралі. І Ажэшкі выехалі ў Парыж, эмігрыравалі. І вось у Парыжы памёр Юліан Ажэшка. І тады яго маці Фердынанда Ажэшка, она папрасіла ў расійскай улады, каб яны дазволілі яе сына пахаваць вось тут, у Закозелі, у радавой капліцы. Але получила адмоўны адказ. І яго пахавалі ў Парыжы. І можа і добра, таму што за савецкім часам вось атэісты ўсё марылі разбагацець, стаць багатымі, і таму яны разрывалі вось колішнія старажытныя магілы і з капліцы, яны павыцягвалі ўсе труны, вось шукаючы там золата.
А недавно вось тут веліся раскопкі і былі знойдзены астанкі вось пахаванняў роду Ажэшкаў, і мясцовыя жыхары гэта ўсё сабралі і пахавалі вось тут па-хрысціянску у парку, побач якраз з магілай панскага садоўніка. Але вось пазней шляхцічам Ажэшкам Закозель іх вярнулі, але яны не захацелі больш сюды ехаць і взялі яго і прадалі. І набыла у Ажэшкаў Закозель такая графіня Бабрынская. Сама, правда, графіня жыла ў Петербургу, ну а тут кіраваў вось, значыцца, яе падданы немец, гэта як його Аксель фон Дэн. О. І кіраваў, кажуць, ён вельмі умела. Ён аднавіў дом, аднавіў парк, пабудаваў тут браму, пабудаваў паравую малочную ферму, а яшчэ ён тут пабудаваў, панове, вось гэты цудоўны бровар. На гэтым вось бровары заўсёды гналі спірт. Гналі тут спірт яшчэ і да нядаўнага часу. І вось расказваю, што падчас Другой сусветнай вайны тут былі немцы, яны таксама на бровары гналі сабе спірт. І на гэты бровар неаднойчы, значыць, рабілі набегі партызаны. Яны выбівалі адсюль немцаў, всю прадукцыю з бровара забіралі і ўцякалі ў лес. І вось што цікава, што пасля такіх вось рэйдаў партызанскіх немцы нікога тут у Закозелі не краналі. Яны нікога не чапалі, яны просто аднаўлялі бровар і гналі спірт далей. Ну і партызаны не разумелі, яны ж разумелі, што і партызанам у лесе таксама ж спірт патрэбны. Як я прачнуўся аднойчы рана, о, бэла чаў, бэла чаў, бэла чаў, чаў, чаў. Як я прачнуўся аднойчы рана, пабачыў ворагаў наўкол. Як я прачнуўся аднойчы рана, пабачыў ворагаў наўкол. Адзіны шлях мой да партызанаў, о, бэла чаў, бэла чаў.